Хвала Христу Єзусу! Хвала навіки. Шановні брати і сестри, менавіта шмат столько вернікаў, і калі я ішоў да нашай святыні, унам санктам католикам эт апостоликам экклезия. Один святы католицкий костёл. Мяжоў няма паміж нават супольнасцямі. Служым адзінаму Богу. І калі я ішоў, то, повторяюсь, шмат людей. И такая добрая от Бога, думаю, от Бога, мысль, наверное, поглядеть на ксенза Эдмунда собрались. Давно не бачили. А некоторых из вас я ведаю вельми добро. Память добрая, но не злопамятен. А сегодняшний мой обовязок я исполнял 3,5 года. Коли памятаете, ксенза бискупа Кирилла определили в Иркутск, на его должность кардинал Свенток призвал меня. Уже годы были у ксенза преклонные, и тому вот эти все представления, переводы, поверьте, что, научился уже. Але сёння зусім інакш. Таму, як мы сабраліся ў гэтай святыні, каб урачыста прывітаць вашага новага, прызначанага пробуршча. Ваша прысутнасць тут, мои дорогие верники, з'яўляецца знаком супрацоўніцтва з новым пробуршчым, братам Сергеем Гусарам у будаванні Божага валадарства у гэтай парафіі, у гэтым маладычанскім дэканаце. Зараз отчитаю біскупскі документ о прызначенні менавіта брата Сергея Гусара тут пробуршчым. Минск, 20 липня 2026 года. Декрет о призначении на подставе атрыманага листа от брата Олега Шен, кусташа белорусской кустоды ордена меньших братов Капуцинов, благословленного Хонората Казиминского от 18.06.2026 года и поводле канона 523 гэтым декретом с 9 жнивня 2026 года призначаю поважанага айца Сергея Гусара пробуршчым рымска-католицкой парафии Святого Казимира у городе Молодечно, Молодечанского деканата Минской Могилевской архидиецезии. Обовязки пробуршча вылечены у каноне 528-35. Перед принятием посады пробуршча поводле канона 833 необходимо скласти вызнание веры в присутности делегата ординария месца. На выканание новых обовязков от усяго сердца благословляю арцыбіскуп Иосиф Станевский, митрополит Минско-Могилевский, ксёндз-канцлер Дмитрий Пухальский. На полномоцтваў и подоручены
по доручению архипастора Минско-Могилевской архидиецезии доручаю тебе обовязки проборща парафии святого Казимира у Молодечна и урочисто объявляю, что ты атрымліваешь у гэтай парафіі уладу, якой надзяляе проборща права Рыма-католицкого костела. Отдаю тебе у опеку духовное добро верников, нагадываючи, что колисти ты будешь за их отказывать на суде Божьем. Тому имкнися служить им так, как ты мог с чистым сумлением стать перед Богом, справедливым судьёю. А даю тебе так само у опеку материальный стан гэтай парафии, каб ты яго по уласной вине ни у чым не зменшил. Молимся, падтрымлівай, пане, твоего слугу брата Сергея, які пакліканы выконваць абавязкі пастора у гэтай парафіі, каб ён любіў цябе усім сэрцам і атрымаў усё, аб чым цябе пакорна будзе прасіць, дзеля большай хвалы тваёй, а таксама дзеля асвячэння і аб'яўлення сябе і парафіянаў праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Няхай Пан благословить твой уваход у святыню гэтай парафіяльнай супольнасці у імя Отца і Сына і Духа Святога. Аминь. Спадзяючыся на Божую дапамогу і падтрымку ўсіх парафіянаў, хачу служыць гэтай супольнасці дзеля павялічання хвалы Божай і дзеля збаўлення людзей, асабліва тых, хто жыве ў межах даручанай мне сёння парафіі. Віншую цябе ад імя арцыпастара нашай Мінска-Магілёўскай архідыецэзіі, яго дапаможнага біскупа Юрія, біскупа Александра, усіх святароў, законніц, вернікаў, маладычанскага дэканата і асабліва ад імя гэтай парафіяльнай супольнасці, якая аддадзена ў тваю апеку. Прымі на сябе абавязкі проборшча гэтай парафіі і працягвай далей служэнне сваіх папярэднікаў як настаўнік, святар і пастар усіх вернікаў, які аддадзены тваёй апецы. Звяртаюся да вас, шаноўныя парафіяне, ці гатовыя вы дзеля збаўлення ўсіх супрацоўнічаць со сваім душпастарам, даючы сведчання пра Хрыста учынкамі і словамі. Ну, попробовали бы. Только я не слышу. На той и щука, чтоб карась не дремал. Цяпер новы проборщ перед распачаццем выканання абавязкаў проборща ад імя Касцёла прочитає вызнание веры и присягу верности, предписанной Костелом или костельным правом.
Я, брат Сергей Гусар, моцна веру і вызнаю усе і паасобныя праўды сімвала веры, а менавіта. Веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны, святы, каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Моцна веру таксама ва ўсё, што змешчана ў Слове Божым, запісаным альбо перададзеным, і якое касцёлам абвяшчаецца ці то ва ўрачыстым, ці то ў паўсюдным навучанні, як аб'яўленае Богам і пададзенае для веравання. Прымаю таксама і з моцным перакананнем захоўваю усе і паасобныя праўды, якія датычаць веравучэння і звычаяў, дэфінітыўна прадстаўленыя касцёлам. Акрамя гэтага, рэлігійнай паслухмянасцю розуму і волі прымаю вучэнне, якое абвяшчаюць біскуп Рыма і калегія біскупаў, ажыццяўляючы праўдзівае навучанне, хоць бы яно і не было прадстаўлена дэфінітыўным чынам. Я, брат Сергей Гусар, прымаючы абавязкі пробышча парафіі святога Казіміра ў горадзе Маладзечна, прысягаю, што заўсёды буду захоўваць еднасць з каталіцкім касцёлам, як на словах, так і ў маёй дзейнасці. З вялікай стараннасцю і вернасцю буду выконваць даручаныя мне абавязкі адносна касцёла, як паўсюднага, так і мясцовага, у якім я пакліканы да выканання маёй паслугі згодна з прадпісаннямі права. У выкананні абавязкаў, даручаных мне ад імя касцёла, я захаваю непарушным скарб веры, буду яго верна перадаваць і тлумачыць, пазбягаючы усялякіх дактрын, якія яму супярэчаць. Буду захоўваць і ўмацоўваць дысцыпліну, агульную для ўсяго касцёла, і буду клапаціцца пра захаванне касцёльнага права, асабліва таго, якое змешчана ў кодэксе кананічнага права. Буду захоўваць з хрысціянскай паслухмянасцю тое, што абвяшчаюць біскупы, як праўдзівыя настаўнікі і абаронцы веры, і тое, што яны пастанаўляюць як кіраўнікі касцёла. Буду верна дапамагаць дыяцэзіяльным біскупам, каб апостальская дзейнасць, якая павінна выконвацца ад імя і па даручэнні касцёла, ажыццяўлялася ў адзінстве з гэтым жа касцёлам. Няхай дапаможа мне Бог і гэтае святое Евангелие, на якім прысягаю. Цяпер будуць падпісаны дэкларацыі аб тым, што намінат прачытаў вызнанне веры і прысягу вернасці, а таксама пратакол уступлення брата Сергея на пасаду пробышча. Гэтыя дакументы я, як дэлегат біскупа, адвезу ў курыю разам з актам, еще прыёмкі здачи парафии, поскольку-столько, але еще вельми пенкны был, и я это добро памятаю, такие, скажем, литургичная функция, коли севятар, делегат или сам бискуп доручал ключи от костела. Так, як еще предстоит консекрация этого костела, и некий бискуп будет стучать в дверь этим ключом, то я 10%, как баптисты, внесу свой вклад, чтобы эти ключи были бы належито, не только выглядали, але и належито захованы не только ксензом пробрыщем,
но и тех, которых Боженька покличе служить в этом костеле. А теперь подпишем миновито декларации. Заўсёды в урачыстасцях, розных справах касцёла прызываем Духа Святого, дары Духа Святого, якія так патрэбны тым, якія будуць менавіта весці ваши души до Бога. И один из этих даров, вы с детства их ведаете, не только розум, расторопность, веда, але еще дар боязі Божией, не тому, что я боюсь наказания, ах ты, Боже мой, я боюсь оскорбить Бога, вот чего я боюсь. Впрочем, все эти 7 даров Духа Святого для святара, якія распачынаюць сваё служэнне гімнам да Духа Святого.
архіепіскоп установил тебе настаўнікам гэтай парафіяльнай супольнасці, крыніцаю і падставай нашай веры з'яўляецца Божае Слово. З гэтай амвоны ты павінен абвяшчаць яго і тлумачыць. Хвилина молитовного молчания. Пане Езу Христе, Ты доручил своему костелу справавання Евхаристии и інших сакраментов. Спошли нам Твоего Духа Святого, каб мы постоянно імкнуліся до гэтага алтара дзеля адзначэння ўспаміну Твоей смерти и у воскресения. Твоим телом и кровью умацуй нас на супольным шляху до вечного валадарства. Амин. Умилованные у Христе Пану, сейчас слово мають тыя, якія найближчые костелу, святарам, як Моисею некалі падтрымлівалі руки, и тады войско гебрайское побеждало. Коли опускал Моисей руки, то наоборот было. Вот добрым словом, як этим бальзамом, помажьте то, что, наверное, еще не болит так, а будет болеть. Бо если Бог дает ласку, то Он и потребує свідчить. Інший раз навіть моцно, коли ласка. Дарагі наш брат Улад, сёння для ўсіх нас вельмі важны момант. Сёння для вас адчыняюцца новыя дзверы, за якімі вас чакаюць вернікі, якім вы, напэўна, больш патрэбны, чым нам. Мы дзякуем за ваше служэнне ў нашай парафіі, за ўсю тую дабрыню, якую вы нам дарылі, за ўсе тыя дары і ласкі, якія мы спасціглі, дзякуючы вашаму служэнню. Але памятайце, што служэнне не абмяжоўваецца толькі сценамі. Пагэтаму духоўная сувязь, яна больш важная. Мы з вами не развітваемся, заўсёды будзем памятаць вас у малітве. І няхай Маці Божая і Дух Святы атуляюць вас, адорваюць усімі патрэбнымі дарамі ласкамі і вашу новую парафію. Дорогі брат Улад, галоўнае, напэўна, сёння не тое, колькі нас тут сабралася, колькі у нас тут супольнасцей, колькі рухаў, колькі міністрантаў для алтара, але галоўнае ў тым, колькі вы спалілі сэрцаў, колькі душ вы навярнулі і колькі прыкладаў любові вы нам паказалі. Поэтому, каб привести прыклады сведчанню, вашей дзейнасці, прыклады сведчання словам і ўчынкам, асабліва словам, зараз прывяду прыклад. Брату Уладу, моему генералу, 5 год мы разом с вами, с верой, молитвой идем. У суполках с братами, сябрами, паводле Писання живем. Дзяцей у капусте шукали, мяне вы знайшлі
парнику. Свой белый бус отдавали, и у хохлаве потым казали, что я к свояку. Мы з вами належим мафии, але без скураного пиджачка. У новой вашей парафии брат Павел, мой зять и дочка. Хораша разом з вами, бо вера – гэта учынкі, і нават хадзіць кругамі у буцлаў падчас пілігрымкі. Парафію вы обновили, слово вашее мае рацию. Каюся, что сёлета у Вилии подмочил свою репутацию. Ведаем, будем сябрами, тут прогучить ваш выступ. Вы назаўсёды з нами, и тады, як станете біскуп. Божага вам благословлення, у добрый шлях, добрый час, здоровья вам и натхнення. Мы вельми любим вас. Дорогий брат Улад, з вами и футзал, и финал, заўсёды ваш я солдат, мой пробашч и мой генерал. От усёй парафії і сем'яў назарытанскіх усіх вам ласкаў панскіх. І прыміце гэта цёплыя словы, перадаю яшчэ не ўсе. Брат Влад, і радасна, і сумна. Але, па-перше, дзякуй Богу за той каштоўны дар, які мы атрымалі ў нашай парафіі. Але трэба дзяліцца з ім. І дзякуй Богу, што гэта недалёка, вы будзеце ад нас, і часцей будзем наведваць сталіцу. І яшчэ я хочу вам ад імя ўсей парафіі падзякаваць не толькі за ваше служэнне, а за прыклад сапраўднага сяброўства. Бо ваше сяброўства – гэта прыклад таму, як павінен чалавек любіць, ахвяраваць, дапамагаць і ведаць сэрца кожнага чалавека. І таксама вам дзякуй за ваш тонкі гумар. Калі нам сумна, то мы ведаем, што брат Влад заўсёды падтрымае сваёй усмешкай, сваім словам. І гэта вялікі дар. Дзякуй вам, брат Влад. Таксама яшчэ два слова добавлю, толькі што такі прыгожы зялёны канверцік, каб вы накіравалі на добры падарунак, на двухкалёсны транспарт. Бо новае месца, новы транспарт. І, магчыма, спадзяюся, можа, на наступны год будзе двухкалёсная пілігрымка у Буслу. Дякую вам. Шановний брат Сергій, ми вас усі вельми добре ведаем, ви наш мясцовы святар, але сёння мы вас вітаем і віншуем з нагоды новага дасягнення, новай пасады, новага назначення пробашча нашай парафіі святого Казіміра. Жадаем вам здароўя, бадзёрасці, мудрасці, харызматычнасці, якой вас не занімаць.
Няхай праз заступніцтва Марыі, святога Францішка, святога айца Піо, Бог надзеліць вас патрэбнымі ласкамі на гэтым шляху. Плённага служэння, наш пробашч. Коли ласка, присядьте. Присядьте, присядьте. Надо слухать. Можно на пол. К радости или к сожалению, не так часто мне дается слово. И тому, коли такая махчимость есть, я стараюсь как-то пролезть. А вот сегодня зусім іншая ситуация. Видите, я добро слухал, что вы там говорили. Кожному проборщу, кожному без исключения важно видеть рост. И стены, простите, мне тоже говорили в Несвеже, что у вас стены богатые, а сердце мое было святого Юзефа. Это мое дитя. В ваших семьях вы не радуетесь успеху своих детей? Тому проборщу залежить, як ми неколи співали, молодежи на 1000 лет. Вот и нашей молоді залежить, и они молятся, и мало в яких костелах столько министрантов. А это вельми важно, с них вырастают будучи святары, добрые батьки, верные батьки, прикладные батьки. Тому, мои дорогие, здесь не только я керуюсь до ксендза отца Сергея, менавіта с подякой за его працу, а лепш, как мы говорим, служение. И это правда. Служение. Ну, бискупом, так у нас много кто хочет быть бискупом. И нельзя, у его, вы знаете, что у его дядя бискуп, который у вас был. Теперь будет бискуп еще один, так это родственные связи уже. Вы побойтесь Бога. У нас скоро бискупов будет больше, чем ксензов. Итак, слава Богу, но бискуп, вы только бачите пасторал, перстень, крыш. А бачите ли вы этот крыш на плечах бискупа? Тому годности добрая справа, но вот такая повага от людей только на початку. 2 года принаймні, да? Он здесь пробрущем, и поглядите, ну отчуваешь это кахание. Как бы вы там ни говорили, да, я приехал на один приход, где, незадоволенные были люди, 50% задоволенных, 50% незадоволенных. А что сталося? Я же это чувствовал, когда вошел. А ко мне подошла такая крепко побожная тетка и говорит: вот кардинал поступает как первый секретарь. Как это первый секретарь и кардинал? Что за сравнение? Когда первый секретарь видит, что председатель совхоза хозяйственник, дельный, он его в отстающий колхоз направляет. А кардинал так же самое. У нас такой ксенз. И теперь его меняют.
Боженька ты мой, давайте не забывать тех святаров, якія тут служили. Много, может быть, и было бы опущено, выпущено, если б не брат Андрей. Что это так просто, вот эти все приходы соединять? Нам жизнь немножечко легче, диецезальным ксензам. Вот ему вы предложили там купить уже что-то, а я сам могу это купить. Поэтому, видите, я не складывал шлюб убуства, а браты или те, которые в супольностях, они складывают. А потом, вы думаете, что житье вот так в супольности, это так все очень хорошо? А чего ж тогда деканы некоторые отказываются от викариушев? Разное воспитание, разная культура и так далее. Поэтому и разные мы, заслуженные в кавычках. Поэтому, видите, вот 2 года, а это 2 года нашей жизни, не так ли? 2 года, по сути дела, где я ксенза всегда видел в костеле, я видел его молящимся, исповедующимся. А как иначе? Вы тут пищите иной раз, что «Ай, ойченька, за мной не един дьявол ходи». А за нами един дьявол ходи. Вот поэтому вот коли такая любовь, а это чувствуется, да? До святара, от тады вот с этих что-то получается. Но когда приходит на груди крестик, а в душе нолик, и говорит пошлости о сестер законных, анекдоты в семьях, о ксензах, то что тогда? Эти юнаки так захочут идти? А на кой мне это надо? Как нашему митрополиту сказал батька молодой, так я квартиру ему купил, я внуков хочу понянчить. Какая семинария? Ваши отцы вам говорили, смотрите, это только подумать. Минско-Могилевская архидиецезия, Санька наш ксенц, от его только 1 юнак. А я помню, когда 120 у нас было юнаков в семинарии, и не только Кособудский бискуп, а все остальные, которых вы, матки даже некоторые здесь есть сегодня. Поэтому, видите, вот и советское время, вот и преследования. Поэтому сатана сегодня ударяет вот сюда. Вот сюда сатана ударяет. Запомните. Там, кто за костелом, с пивом, с чипсами, там не надо ударять. Вор не лезет красть, где пусто. А у нашего отца Сергея не пусто было в душе. И поэтому бискуп, а сначала Улада Капуцинов, а вы ведаете, тот, кто его вот сюда призначил, у меня в Несвеже как солдат приходил, Шенда, и стоял, я ему предлагал домши служить, а он как-то так, ну не. А сегодня, кто я тогда думал, что он будет там где-то капуцином и так далее. Вот как Боженька ведет нас. И не всегда за наши какие-то заслуги, али видит, наверное, какое-то добро, которое мы можем развивать или опустить ниже. Поэтому я удячный этому молодому святару. А как старые ксензы говорили, а цо там за гурами? Это тоже тема для Казани. Тут и не дядька бискуп поможет, тут и не ксенц Эдмунд при всем расположении, а тут только Боженька может покеровать. А мы будем молиться, как это пани очень добро сказала мать это, что будем молиться, ну, конечно, только не стремитесь все так уж электричками ехать туда, в Минск. Как-то останьтесь здесь, нам тоже надо
жить, существовать и радоваться вами, а вы нами радуетесь, это я уж уверен. Поэтому здесь, мои дорогие, можно на эту тему много чего говорить, але, Боженька, дякуй Тебе, что Ты таки добрый, что Ты даешь нам приклады, пусть, может, не таких, которые фантазируем, а простые. И добро, что помогли на Вилейском водохранилище, добро, что и присвоили уже звание, но каждому овощу свое время. А это не овощ, это ксенц, молодой, который, наверное, здесь не один кирпичик оставил. И еще оставит. И дай Бог, чтобы нам больше вот таких было бы святоров. Что касается ксенза нашего гусара, какое звание ему будет, не знаю, но уже начинает неплохо. Поэтому здесь тоже надо потрымать. И не делить. Никто вам не дал права. Вот ты сначала зачини, в муках выноси, роди, выкорми, воспитай, вымыли у Бога, чтобы он был бы ксензом. Вот тогда послушай, как будет приятно слышать что-то о твоем сыне. Никогда не задумывалась кумушка? Поэтому, видите, не так, что одних на алтарь, других в пекло. Такого не может быть. Но, к сожалению, слышим и негативы. Мне Бог дал большую ласку. Я не знаю, я с вашим старшими святорами, а предыдущий ваш настоятель, я его крестил в Долгинове. Но мы никогда даже голоса не повысили друг на друга. Хотя у меня такие мысли, у них такие мысли, тем более они монахи, а я не монах. Поэтому, видите, это не проповедь, это то, что я вижу некоторые вещи, бо я пережил некоторые справы, когда вы только еще были засеяны, а кому-то надо было вырывать что? Сорняк, чтобы вы взошли бы, чтобы вот эти крики детские здесь были бы, а не крики убиенных деток. Поэтому здесь множество справ, которые нам Бог дает. Но молитесь вопреки всему. Ксенц не может всем нравиться. Еще тенси не уродил, который wszystkim угодил. Но если нам надо было бы угождать и подобаться, мы не были бы в орнатах. Поэтому примите так, как оно есть, и молитесь. А то, что будем потрымливать нашего новопризначенного ксенза, будем потрымливать. Это и Богу обещаем, и, наверное, тогда можем сподеваться, что мы добрые дети доброго Бога. И, как часто говорю, руки-то ухоженные, еще как ухоженные, но пустые. Но пустые, могут быть и вымытые, но пустые. Надо заробить. Вот, чтобы заробить, это невозможно только говорить, кто есть кто и какие там достоинства. Надо, есть очень хорошая книга, которую закончил читать, «Как умирают святые». И в итоге могу сказать, как они умирают по себе теперь, прочитанной этой книжке, так как учитель, как Христос. Это сегодня я новопризначенному ксензу, когда шел в процессии, они же так быстро могут, а вы забываете, что мне уже 74-й год, то я ему сказал: сегодня пальмовая неделя для тебя. Сегодня пальмовая неделя. Но приходят другие недели, тоже радостные, но вопреки.
Ну и потом, чтобы не крепко, может, к селу, городу, не знаю. Но я сегодня новопризначенному пробурщу сказал, когда 45 лет тому обратно я был призначен, тогда еще тут епископов не было, один был епископ только в Латвии, и когда был призначенным пробурщем в этот Долгинного святого Станислава, а водил меня ксенц святой памяти Гринкевич Франтишек, настоятель Кривичей и Буцлова. Ну и как? Ну, конечно, людей собралось, слава Богу. Думаю, даже побольше, чем здесь. Это теперь епископ приезжает, уже привыкли, а раньше это ксенц что-то, да? Но вот иду я в этой процессии, люди там спевают «Сердечна матко» и так далее, пауза, и теперь слышу нам бискуп Латевский анёла прислал. Анёла присылал! Ну и вот так эта тетка вопила 3 раза, ксенц не выдержал, отвернулся и говорит: да-да, анёла, через 3 года будет такий самый дьявол, як и в шистке. Я не знал, или мне смеяться, или мне плакать, или радоваться, или что еще там. Так не должно быть ни через 3 года, ни через 5 лет. Мы быстро привыкаем, это правда, быстро увильбяем, и чуть не так все. Есть, заканчиваю, не смотри на часы. Есть такой родзай, сорт, их немного, но обезьяны. Она когда производит дитяти, да, так лучше сказать, не знаю, как по-русски, она прижимает это дитя от любви так, что она его душит. И поэтому, как только появилась, отбирают. Она метается, рвет эту клетку, что только не выделывает. Видите? Так нельзя и с ксензами. Не надо крепко, сильно так, чтобы помер бы. Ну, в меру возможности. И бронь Божия, если, наверное, услышу, что у нас несчастье, ну, не до такой степени, кумушка. Что это за несчастье? Несчастье – это когда остался бы ксенц Андрей один. Вот это несчастье было бы. А сейчас дается новый ксенц с новыми силами, новыми поглядами и так далее. И дай Бог ему, чтобы только не быть затиснутым до мертва, и дай Боженька, чтобы не было бы мяжов не только при мне, но и после меня между Юзефом и Казимиром. Я еще раз говорю, это один костел. Это вас много, а мы один костел. Парафия святого Казимира. Думаю, что еще порадует нас своими именно такими святорами, которые за такой срок заслужили такую повагу. Поэтому еще раз сердцем, кого я не могу руками, я могу молитвой обнять, что и делаю именно от чистого сердца ксензу нашему, который столько добра сделал, и того, который еще ему предстоит сделать. У нас, как на арене, такие громкие аплодисменты. Что-то я не слышал при кардинале таких громких аплодисментов. Спокойнее немножечко, спокойнее. Ну, все в меру. Когда без мяри, то теж зле. И последнее. Уже можешь смотреть на часы. Идет ксенц в сутане. Видите,
Не стесняйтесь, доченьки вы мои еще. Вы еще молодые. Похваленная и голова сразу, как страус в песок. Чего вы стесняетесь? Ксенза стесняетесь? Вы еще здесь не жили некоторые. А мы при встрече в магазине, на дороге, на базаре. Не надо нам, дорогие мои католики, стесняться сказать «похваленный Иисус Христос». Ну, можете сказать там «здравствуйте» и там, ну, если так нравится, но нам не надо похвалить Иисуса Христа. Это обуджает других. И вот здесь зашел в закрыстую министранты, сестры. Ну, может, голос такой сказал только «похваленный Иисус Христос». И смотрите, все на веки веков аминь. Чувствуется, что это семья, супольность. Вот с этим я согласился бы. Поэтому с новым ксензом начнем с катехизации. Будем записывать фамилии, имя, отчество, год рождения, группа крови, где живешь. Кто невнятно умеет повенчавать не ксенза, а Иисуса Христа. Похваленный Иисус Христос. Добра, тады распачынаем святую імшу. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. Дорогие сестры и браты, уважаемый ксёндз прилад, браты и сестры, парафіяне, гости, бацькі брата Сергея и браты, не сядайте зараз. Распачалі мы ўжо святую імшу. І тое, што хочу сказаць на пачатак святой імшы, што сёння такі прыгожы момант у нашай парафіі, таму што гэта чарговая старонка у гісторыі яе. Напэўна, у летапісе нашым будзе яна запісана і пазначана. Але таксама тое, што для нас важна, як для братоў капуцынаў, для нашай парафіі, гэта тое, што мы супольнасць. Як вы ведаеце і бачылі, браты змяняюцца. Адзін прыходзіць, другі адыходзіць. Але супольнасць капуцынаў трывае. Супольнасць парафіяльная трывае. Таму хочу падзякаваць і братам нашым, і Уладзіславу, і Сергею. Падзякаваць таксама ксяндзу прылату за яго заўсёды такую прысутнасць мудрую, за яго пачуццё гумару, за тое, што ён заўсёды з'яўляецца такім айцом і сябрам. Сёння пачуем слова пра тое, як Езус заклікае, не заклікае, можа, выходзіць насустрач па бушуючым моры да сваіх вучняў. І Пётр кідаецца у мора, каб ісці па вадзе. І ў пэўным моманце палохаецца і пачынае тануць. Езус звяртаецца да яго словамі «Не бойся», працягвае яму руку. Менавіта ў гэты момант. Таму хочацца таксама пажадаць і брату Сергею, і брату Уладзіславу вось гэтага даверу Богу. Даверу сапраўднаму, таму што ён заўсёды гатовы працягнуць руку. А наша супольнасць капуцынаў, наша супольнасць парафіяльная таксама заўсёды гатова працягнуць руку. Чарговы этап у нашай гісторыі сёння таксама у такім святле свята Дня будаўніка. І думаю, што кожны пробашч у нашай парафіі з'яўляецца такім будаўніком Божага валадарства тут на зямлі. Таму гэта і сёння вашае свята. Хачу сёння падчас гэтай святой імшы маліцца і за брата Сергея, і за брата Уладзіслава з удзячнасцю, з просьбай аб Божай
прадбачлівасці ў вашым жыцці. Таксама брат Сергей моліцца сёння за ўсю нашу парафію з удзячнасцю Богу і таксама з просьбай аб патрэбныя ласкі для кожнага з нас. І каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся. Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змілуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, наученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Умоцни в наших сердцах дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обяцаную спадчину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобой живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне першай кнігі валадарстваў. У тыя дні, калі Ілля прыйшоў да Божай гары Горэб, ён увайшоў у пячору. І скіраваў пан да яго слова, кажучы: «Выйдзі і стань на гары перад абліччам пана. І вось пройдзе пан, і будзе перад ім вецер вялікі і моцны, які разрывае горы і крышыць скалы, але не ў ветры пан. А пасля ветру будзе землятрус, але не ў землятрусе пан. Пасля землятрусу будзе агонь, але не ў агні пан. Пасля ж агню шум ціхага ветру». Пачуўшы гэта,
Ілля прыкрыў твар свой плашчом, выйшаў з пячоры і стаў пры ўваходзе да яе. Гэта Слова Божае. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорит Пан Бог. Ён спокой обвящае народу и святым своим. Сапраўды яго збавленне близкое для тых, кто боится яго. И слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность сустренутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырасте с земли, а справедливость будет позирать с небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность, понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойде перед ним и поставит на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, я кажу правду у Христе, не и лгу, и подтверждаю сумление мое у Духу Святым, что смуток мой великий, и неспынно покутує сердце мое. Бо я хотел бы сам быть отлучен от Христа замест братов моих, родных мне поводле тела, израильтянов, яким належить усыновление и хвала и заповеты, и установление законов, и Божие служение, и обяцаний. Да их належать айцы, из их поводле тела Христус, Бог над усими, благословленный навеки. Амен. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Сподяюся на Пана, доверяю Его слову. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Калі натоўп быў накормлены, Езус адразу загадаў вучням сесці ў човен і плысці ўперад яго на другі бераг, пакуль ён адпусціць людзей.
Адпусціўшы народ, Езус падняўся на гару памаліцца асобна. Калі настаў вечар, заставаўся там адзін. Тым часам човен ужо адплыў шмат стадыяў ад берага, і кідалі яго хвалі, бо вецер быў супраціўны. У 4-ю шварту ночы ён пайшоў да іх, ідучы па моры. Калі ж вучні ўбачылі, як ён ідзе па моры, спалохаліся і казалі: «Гэта прывід». І ад страху закрычалі. Але ён адразу загаварыў з імі і сказаў: «Будьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». Пётр сказаў яму ў адказ: «Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». Выйшаўшы з чоўна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса. Але адчуўшы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў: «Пане, ратуй мяне». Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў: «Малаверны, чаму засумняваўся ты?» Калі яны ўвайшлі ў човен, вецер сціх, а тыя, хто быў у чоўне, пакланіліся яму і сказалі: «Ты сапраўды сын Божы». Гэта слова Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вызнаем, браты і сёстры, нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Айца всемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста, маем надзею, што нашыя супольныя малітвы, якія цяпер узносім да Бога Айца, будуць выслуханыя. Молімся за святога Айца, за біскупаў і прэзбітэраў, каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Хрыста да еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелля Хрыста, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі верныя яму.
Цябе просім, молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім, молімся за брата Владзіслава, які складае гэтыя абавязкі пробашча, аб Божым благаслаўленні для яго, аб дарах Духа Святога ў служэнні на новым месцы. Цябе просім, молімся за брата Сергея, аб Божым благаслаўленні, патрэбных дарах, асабліва аб моцы і трываласці ў ягоным новым служэнні. Цябе просім, молімся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, дары здароўя для Паўла, Рэгіны, Паўла, а таксама для Валерыі з нагоды дня нараджэння. Цябе просім, молімся за памерлага Паўла, каб Пан Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім, молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы ўмелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім, Наш добры Ойча, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усімагутны. Пане наш Божа, прымі ласкава дары, якія Ты сам удзяліў касцёлу, і сваёй моцай перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне праз Хрыста Пана нашага. Амén.
Пан з вами. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Хосанна на вышынях, благословлёны той, хто приходить у імя Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего призывания. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, Юріем і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста.
праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа, Ойча усемагутны, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, ими сапраўды з'яўляемся, таму осмеливаемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, Каб ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хлеб, які я дам, гэта цела маё, якое я ахвярую за жыццё свету.
які малий, як хвостик лев. Погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, і приняси йому на серця свого. Погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, і приняси йому на серця свого. Скарися пироги пред Господом твоим, а Он подымет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, то нам всего дает. Погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, і приняси йому на серця свого. Погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, і приняси йому на серця свого. Najwyższy sławy Boża, освяти мого сердца тему. Дай мне, Пане, справную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глибокую покору, зразумение и познание, как я мог вспомнить Твою правдивую и святую волю. Najwyższy славный Божа, освяти моего сердца тему. Дай мне, Пане, правдую веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глибокую покору, зразумение и познание, как я мог вспомнить
правдивую и святую волю. Najwyższejszy slawny Boże, освети моего сердца тенью, дай мне, Пане, справную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глубокую покору, разумение и познание, как я мог вспомнить Твою правдивую и святую волю. Молимся. Боже наш Ойча, няхай удзел у святой камуніі дасць нам збаўленне і умацуе нас у святле Тваёй праўды праз Хрыста Пана нашага. Прысядьце, калі ласка, паслухайце парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй за кожную ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара, вялікая ўдзячнасць тым, хто прыбіраў у касцёле і даглядаў кветкі на гэтым тыдні. Асабліва хочацца падзякаваць усім неабыякавым парафіянам, якія прынялі ўдзел у талацэ учора. Пасля буры шмат было працы, таму няхай за ўчыненае дабро узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні мы адзначаем у пятніцу 14 жніўня успамін святога Максіміліяна Марыі Кольбы, прэзбітара і мучаніка. У суботу 15 жніўня урачыстасць у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая ўрачыстасць, вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы. У гэты дзень святая імша ў нашым касцёле а 6:45 раніцы, а 8:00 і а 18:00. У народзе гэта свята называецца Маці Божай Зельнай. У гэты дзень існуе традыцыя благаслаўляць зёлкі і кветкі, а таксама першыя плёны новага ўраджаю, збожжа, садавіну і агародніну. Таму запрашаем усіх у касцёл, хто мае менавіта кветкі, зёлкі, садавіну, агародніну, прыносьце, паблагаславім, падзякуем разам пану Богу. У суботу 22 жніўня адбудзецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасць кансакрацыі нашага капуцынскага касцёла ў Смалявічах. Адпраўленне аўтобуса а 9:00 з паркоўкі каля касцёла. Таксама ў суботу 29 жніўня адбудзецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасць кансакрацыі касцёла ў Жупранах. Адпраўленне аўтобуса а 8:30 з паркоўкі каля ТЦ-3. Кошт і адной і другой пілігрымкі 20 рублёў, запісацца можна ў нашай капуцынскай краме. Аб'ява ад сястры Яны. Вельмі яна хоча падзякаваць усім, хто прыносіць кветкі, і адначасова звяртаецца з просьбай, што калі хтосьці можа і хоча прынесці кветкі, каб прыносіць іх у суботу альбо напярэдадні урачыстасцяў, каб сёстры мелі час і магчымасць падрыхтаваць букеты і ўпрыгожыць імі алтар. Таксама сёння на імшы а 12 гадзіне будзем маліцца за нашу сястру Яну. Таму таксама далучыце, калі ласка, яе ў сваіх малітвах. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе з'явіліся штодзённікі на 2027 год з тэкстам Божага Слова на кожны дзень. Таму вельмі вось добрая нагода свае справы запісваць, чытаць Божае Слова на кожны дзень. Запрашаем таксама наведаць краму, купіць розную рэлігійную літаратуру, часопісы, капуцынскую каву і іншае. Дазвольце, што ад свайго імя перадусім падзякую ксяндзу Эдмунду за такую айцоўскую прысутнасць, за яго слова і падтрымку, за тое, што заўсёды можна на яго разлічваць, і што вось такім адкрытым сэрцам, ксяндз Эдмунд, заўсёды вы на такіх нашых урачыстасцях прысутнічаеце. Дзякуй вам вялікі. І
Это уже серьезно. Дякую за ваши добрые слова на початку. Еще продолжите. Мои дорогие, у нас есть каплички, так, каплички в городе Молодечно. Они не належат ни до ксенза Сергея, Анджея, Эдмунда. Они належат вам, вашим детям. И теперь деканская такая будет просьба. Сен Сергей, коли у нас происходят какие-то молебны, например, вот едем в Минск, все перекрестимся, не знаем, как приедем. Каплица Мати Божией. Даже хотели вот сделать улицу эту Матери Божией, но это еще время покажет. Наступная неделя, пробачьте, наступная неделя, в 15 годин у нас там и мша святая. Я запрошаю, коли браты смогут на здоровье, даже бензин заплачу. Поэтому такая урочистость не для и даже некоторых из вас. Это для горожан города, чтобы они видели, что есть святары католицкие. Поглядите, епископ Павел, сколько благочинный, и с каждой матушкой и батюшка. А у нас как? Кто тут у меня на порошках живет? А? Назвать фамилии? А отчего я вас не вижу у Матери Божией, Молодечанской? Какое здесь разделение? А наши эти лесные, мы все повинны припомнить, приводить деток. Смотрите, старшее поколение, Ружанчику, Маевое, Черцовое молится. Пожалуйста, вот это прошу вас, могу сказать, дети мои, прислушайтесь, что вам говорит ксенц. В Лозовце, благодаря верникам, обновлены окна, двери поставим, там еще некоторые будут изменения, хотим Матерь Божию. Я уже говорил с благочином. Все это мы можем, но извините, вот с этого и начнем нашу службу, дорогий ксенц Пробуш Сергей, что 31 костричника проезжает даже бископ наш, которого тоже мы здесь шануем, кахаем, он наш молодечанин, приезжает до своей матули, батьки своего. А сколько с вашей парафии есть в этой каплице? Что это, каплица Эдмунда и Юзефа? Прошу на милость Бога. Когда-то не было вас тут капуцины, да? Мы про вас и не слышали, может быть. А вот Бог вам дал такую ласку. Я когда-то, железнодорожная колея, автобусная станция, электрички, костел в центре. А кто сейчас в центр? Вот сейчас поеду, еле всунусь. Все приехали в кинотеатр «Родина». Доехать не могу до костела. У вас лучшее состояние. Бо мудрее, наверное. Или Боженька больше благословил. Но не так важно. Чему я вас не вижу, верники, а не у каплицы, а не миновито вас, ваших деток, где столько похованы. Вы ведаете, что я 4-е захоронение зарабил там, в этих Лозовце этом. 4-е захоронение, а сейчас там свыше 40 тысяч. Послушайте, но мы же на таких урочистостях, как это ранее было, забыли, как ваши батьки поступали. Письма писали, что тогда и тогда будет набоженство на цементажу. А теперь мы поделились. Вот кто поделился, я бископа упрошу 3-й вам костел построить. Казимир и Юзеф там не спорят. Юрий и Эдмунд тут тоже не будут спорить, небольшие начальники. Поэтому, коли вот есть такая объява, прислушайтесь. И я хочу так само
Эти хлопчики, юнаки, для моих детей приклад будут. Пусть они сябруются. Не все они тут будут. До 18 лет все хотят ксензами быть. Потом тяжелее. А вот смотрите, завяжется дружба, симпатии и так далее. И слава Богу. Я, когда стукнет 75, всем вам, дети, кто подрастете, шлюб дарма буду давать. Так что выгодно иметь блат с ксензом Эдмундом. А кто поедет учиться на ксенза, завезу, как возил этих сегодняшних наших святоров. Поэтому давайте немножечко так. Старшее поколение вы отойдете, а не смак останется. Мы, вы, наш костел. Не было бы нас, не было бы вас. Поэтому еще второе казание я потом скажу. Дзякуй вялікі ксёндз Эдмунд. Словы пра еднасць вельмі важныя, сапраўды, таму абяцаю з гэтага месца, што ўсё, што ад нас залежыць, зробім. Дазвольце таксама пару словаў падзякі, удзячнасці асабістых маіх брату Уладу сказаць, таму што ведаеце самі, што я д'яканам сюды прыйшоў 2 гады назад. Ён як провашч мяне тут навучаў, трошачку кіраваў. Вельмі шмат усяго мы разам зрабілі і ў парафіі, і для францішканскага ордэну свецкіх, рэкалекцый, не ведаю, пілігрымак, сустрэч, часамі ў такім нашым капуцынскім духу спантаннасці. Так што, Влад, дзякуй табе вялікі за твоё шчырае, добрае, поўнае любові сэрца да людзей. Сапраўды, я табе асабіста вельмі ўдзячны. Няхай табе пан Бог благаслаўляе ў Мінску на тваім месцы служэння. Слухайте, я так удзячны ксёндзу пралату за аб'яву пра лазавец, пра каплічкі, бо я думаў, што не смагу падысці, а цяпер трошку так адкаціла. Дзякуй шчыры. Не хачу зацягваць, праз 5 хвілін святая імша. Вось. Я так падумаў, што быў такі момант, калі я вельмі хваляваўся пра падзяку. Это калі мяне тут 5 гадоў таму амаль што рукапалагалі на святара, і памятаю, хваляваўся, як тут словы падзякі сказаць было вельмі непроста. Я цяпер разумею, што цяпер сказаць цяжэй, таму што ў той момант я яшчэ быў такое сэрца, що такое маленькае адно, да? А тут цяпер оно напоўнена вамі. Вось. І цяпер так, ну гэта цяжэй трошкі. Вось. Усё проста. Скажу толькі першае. Дзякуй вам, таму што тут, дзякуючы вам, я атрымаў усё тое, аб чым марыў, ну, жадаючы стаць святаром. Вось, сапраўды. Розныя віды паслуг, людзей, якія давяраюць. Чакайце, я справлюсь. Людзей, якія давяраюць, якія адкрываюць свае сэрцы, якія, можна сказаць так, паслухмяныя, давяраюць розным ініцыятывам, эксперыментам. Усё мы тут, ну, усё можа, но многае мы тут разам перажылі, неверагодны вопыт у такой цеплыні, у любові. Я не ведаю, як гэта словамі назваць, але, ну, я думаю, што далей Бог хоча, бо як бы самае прыгожае, што можа атрымаць святар тут, гэта магчыма. І я ад усяго сэрца вам удзячны, і па-другое прашу, працягвайце быць вось так падыходзіць да святароў. Вельмі прашу такую падтрымку, давер аказаць брату Сергею, які таксама з вялікай любоўю распачынае гэтую паслугу. Напэўна, гэта праца, трэба сказаць дзякуй святарам, якія ўжо многія гады тут працавалі, ксёндзу пралату, Эдмунду, усім братам, якія тут служылі, усёй нашай супольнасці, таму што, ну, гэта пакаленнямі выхоўваецца такі давер да святароў, такі запас. Гэта вялікая падтрымка. Ну, я бачу вашы вочы, вашы усмешкі, і я проста вам вельмі моцна ўдзячны. Другое, што хацеў сказаць, гэта папрасіць прабачэння, таму што, ну, я таксама, як брат Сергей, вельмі мала часу прайшло ад моманту маіх пасвячэнняў да моманту, калі стаў пробашчам, і, ну, вучыўся па ходу дзела. Вось, многа памылак было, так думаю, што
Былі моманты, што недастаткова дзесьці камусьці падарыў гэтую увагі. Гэтую святую імшу я цэлебраваў за ўсіх тых, у інтэнцыі ўсіх тых, каго, можа, не даглядзеў, каго пакрыўдзіў, таксама, каб Бог дапоўніў тое, што не змог даць. Вось, у гэтую імшу я маліўся за гэта. І такая яшчэ думка, і так напутствие, трэцяе, парафіі брату Сергею. Я так думаў, што такое парафія? Бо наша парафія сапраўды жывая, актыўная, гэта не сакрэт, многа чаго адбываецца, многа пра што пішацца на нашым сайце, і гэта сапраўды цудоўна, але ёсць такія моманты, ведаеце, як бы, можа, пра гэта не пішацца, мала гаворыцца, моманты, калі хтосьці перажывае нейкія сумневы, калі хтосьці прыходзіць са сваёй жыццёвай трагедыяй, сваім перажываннем, і у парафіі, сярод братоў, сярод парафіянаў знаходзіць гэтую падтрымку. Моманты, калі мы разам на чыйсьці могілках плачам, калі мы наведваем хворых, калі мы адзін другому усміхаемся. Гэта парафія. Вось, і жадаю вам гэта не страціць. Напутствие такое, я вельмі цешуся, што неяк у нас так ёсць, што нас такая банда братоў, супольнасць тут ёсць, брат Андрэй Жылевіч, брат Сергей, браты Андрэі, брат Войтак, што мы нейкія падобныя каштоўнасці раздзяляем. І я думаю, што гэты кірунак, які мы пачалі дзесьці, кірунак, які мы пачалі, гэта умілаванне Слова Божага, катэхізацыя, гэта мара аб тым, каб у нашай парафіі была вечная адарацыя на свяцейшага сакраменту. І, канешне, гэта сустрэчы ў супольнасцях, розных супольнасцях. Я думаю, што гэта тое, за што варта трымацца. Гэта смак нашай парафіі. Таму вельмі вас прашу гэтых каштоўнасцяў не пакідаць і братоў гэтым, калі ласка, падтрымаць. А брату Сергею, я таксама вельмі ўдзячны за гэтыя гады супрацоўніцтва і гэтага прыгожага, шалёнага святарскага досведа разам. І таксама вельмі многа цябе, браце, навучыўся, такога супакою, такой любові, многа крэатыву, такія рэчы мы прыдумвалі, якія ніколі б сам не прыдумаў. А пажадаю, можа, такое дзіўнае пажаданне, каб ты ніколі не меў адчуванне, што ўсё ў парафіі ў парадку. Вот ніколі. Хай людзі так маюць, ты ніколі не май такога адчування, каб ты заўсёды быў такі, меў святы неспакой, што нешта яшчэ трэба зрабіць тут. Вось. І няхай Бог цябе ў гэтым падтрымлівае, і гэтая любоў, якая пераліваецца з гэтых чароўных людзей, цябе суправаджае. Ну і напрыканцы, дзякуючы вам, я заўсёды чалавек, які заўсёды сумняваўся. Ці мая дарога, не мая, варта быць святаром, не варта. Дзякуючы вам, я зразумеў, што варта, мая. Вось, і люблю вас вельмі моцна. Вось, і да. Ну я спадзяюся, што добра, што Новая Барава, яна знаходзіцца за МКАДам. Буду біскупа прасіць, каб перанёс яе да маладзечанскага дэканата. Вось, каб дзеканам маім застаўся, ксёндз пралат. Вось. Вельмі моцна вас буду чакаць, але пры ўмове, што заўсёды тут на вас можна будзе разлічваць. Вось. Дзякуй, што вы ёсць. Вельмі вас люблю. Добра, можа, такая арганізацыйная аб'ява, што тыя, хто хочуць паразмаўляць з братам Уладам, павіншаваць яго яшчэ, то вельмі вас прашу, можа, цяпер, каб пачалася святая імша, наступны жа, зрабіць гэта ў закрыстыі. Добра? На перажыванне гэтага тыдня, гэтай нядзелі прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усімагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.
Святы Арханёле Михайле, братвак будзе вас чакаць на вуліцы каля закрысты.